Вітаю вас, паважаныя сябры, у вёсцы Азяраны Дзятлаўскага раёна Гродзенскай вобласці на маёй малой радзіме. І я хачу сёння правесці разам з вамі вандроўку па акраіне гэтай вёсцы, а дакладней кажучы, каля будынка, дзе нарадзілася я, дзе жылі мае бацькі. Вёсачка акружана лесам, і вось літаральна праз 50 метраў пасля знака знаходзіцца мая родная хатка. Праўда, прыказка кажуць, дарагая тая хатка, дзе нарадзіла цябе матка. Вось менавіта ў гэтай хаце я і нарадзілася, а з гэтага калодзежа брала чыстую крынічную ваду. Хатка пустуе ўжо больш за 5 гадоў, а за хатаю дзеці і ўнукі пасадзілі мамін сад, 28 дрэў і кустоў, якія, спадзяюся, хутка дадуць плады і пачастуюць не раз дзяцей, унукаў і праўнукаў. Бацькоўскі дом знаходзіцца в акружэнні лесу. Насупраць хаты праз дарогу знаходзіцца помнік героям Вялікай айчыннай вайны. Мясцовы сельскі савет ушаноўвае памяць загінуўшых воінаў. Сёння 9 мая, і на помніку знаходзяцца новыя вянкі, ускладзеныя ў гонар або ў памяць загінуўшых. На помніку знаходзіцца шыльда з надпісам, дзе прозвішчы і імёны тых, хто не вярнуўся з вайны. Сярод іх і мой дваюрадны дзед Сёмуха Мікалай Мікалаевіч. Помнік знаходзіцца ў жывапіснай мясцовасці. Вакол растуць таполі, бярозы, а літаральна праз 50 метраў знаходзіцца невялічкая рачулка, якую я вам зараз пакажу. На беразе гэтай зарослай рачулкі знаходзілася хатка маёй бабулі і дзядулі. Зараз цяпер толькі падмурак, і нагадвае пра тое, што тут была хатка вось гэтая бяроза, з якой мы неаднаразова бралі сок. Май месяц у гэтым годзе выдаўся халодны, і пакуль што мала квітнеюць сады, а я памятаю, як поруч з бабінай хатай вельмі квітнела чаромха з аднаго боку, а з другога боку язмін. А пакуль што мы бачым толькі дзьмухаўцы або па-другому адуванчыкі. Вось і май прыйшоў не ў прыкметкі, і раскіданы ля лугоў адуванчыкі, рыжыя кветкі, залатыя вяснушкі лугоў. Рачулка зарасла. Праз яе ідзе кладачка, якая вядзе ў лес бліжэйшы. Дарэчы, лес вельмі багаты, шчодры на лісічкі, баравікі. І все задавальненнем прыязджаюць на ціхае паляванне. Сама бачыце, рэчачка зарасла чаротам. А калі паглядзець удале, што там знаходзіцца возера, якое тоже заросшае. І, магчыма, вы ўбачыце дрэвы, якія падпіленыя зубамі баброў. Тут вельмі шмат баброў, а вада ў гэтай рачулцы заўсёды была чыстая. Я памятаю, як у дзяцінстве бацька кошыкам вылаўліваў тут фарэль, і нават траплялася андатра. Гледзячы з вышыні гадоў на свае родныя мясціны, так і хочацца паўтарыць тыя радкі, якія я пісала раней. Вёска моя, мае азяраны, радасць моя і душэўныя раны, адбітак юнацтва і маладосці. На жаль, мы зараз тут нават не госці. Калі вы заўважылі, мясціны у нас сапраўды дзікія. Сюды падыходзілі пад хату, я памятаю, дзікія кабаны і лісы. Тут жывуць і тхары. Побач з хатай бабры будавалі плаціну, перакрываюць рэчку нават у другі бок. Тут настолькі дзікі край, што не цягне інтэрнэт, яго тут проста няма. Нават мабільная сувязь не заўсёды ёсць. Пагэтаму менавіта ў такіх мясцінах, а тым больш і родных, добра адпачываць душой. Побач з хатай невялічкі хмызнячок, дзе мама збірала грыбы. Маслякі, або як у нас называюць іх, лупякі, таму што са шляпкі лупіцца такая слізкая, скурка, калі можна так сказаць, але яны вельмі смачныя. Вось яшчэ раз хачу, каб вы падзівіліся,
якая прыгажосць вакол бацькоўскай хаты. Вандроўка, конечно, атрымалася маленькая, а калі расказваць праз усе азяраны, то гэта будзе ўжо зусім другая гісторыя. Але закончыць мне хочацца словамі Рыгора Барадуліна, якога я вельмі люблю. Трэба дома бываць часцей. Трэба дома бываць не госцем, каб душою не ачарствець і не страціць святое штосьці. Да сустрэчы ў сёмухі!